И, Сина, где Э? Правильно, А. Маленькі Косцік у свае 2 гады цікавіцца ўсім на свеце, ведае ўжо і колеры, і формы прадметаў, музіцыруе, нават умее пісаць некаторыя лічбы і літары. Усяго гэтаму яго навучыла маці. Косцік пакуль і не ведае, што адразу пасля нараджэння яго хацелі забраць ад яе, каб падаць апекуну ці ў прытулак. В голове совершенно не укладывается, за что, зачем. Ребенка у меня хотят забрать. Чем я хуже других, алкашей, неблагополучных этой семьи, которые размножаются, бросают и издеваются, убивают и выкидывают детей. А я тут не могу этого заиметь, ребенка не поддержать, не покормить, не глаза видеть, что, как он у меня растет. Чем я хуже других? У Ганны Бахур прыроджаная анамалія развіцця канечнасцяў, у яе мужа Анатолія ДЦП. Родных, якія б маглі дапамагчы гадаваць дзіця, няма. А варыянт, што бацькі справяцца самі, чыноўнікі на пачатку нават не разглядалі. Ганна звярнулася да юрыстаў і прэсы, і толькі дзякуючы шырокай агалоскі і водгуку грамадскасці Косцік застаўся ў сям'і. Хотел семью, хотел ребенка, вот он у меня есть, наконец. Люблю семью. Благодарю, что он у меня остался, что его не забрали. Спасибо юристам, горисполкому и Вацевицкому. И также всем, кто голосовал, лайки ставил. Вообще народу спасибо, что обратили внимание и помогли. Мясцовыя ўлады ў выніку да праблемы падышлі без залішняга фармалізму і знайшлі магчымасць дапамагчы. В своей работе мы руководствуемся постановлением, ну, в частности, предоставлением услуг няни почасового ухода, постановлением 1218, где данная категория семей, где оба родителя являются инвалидами, не определена в качестве семьи, возможной для получения вот этих услуг. Поэтому исполком пошел навстречу этой семье. Было принято решение, в соответствии с которым эта семья была определена в качестве дополнительно нуждающейся в социальной обслуживании, социальной защите. И было решено в качестве исключения предоставить ей услуги няни. Але ўжо амаль 2 месяцы, як сям'я Бахур ад паслуг няні адмовілася. За 2 гады дапамогі Ганна і Анатоль вельмі ўдзячныя, але далей жадаюць гадаваць і выхоўваць сына самі. Справляемся мы замечательно. Садик, сами под ручку, дорогу вместе, никуда не бегаем. Сразу говорится сыну в этом плане, и ничего такого сложного нет. Я настолько всю свою душу вкладываю, это чтобы мне запомнилось, и чтобы этому моему сыну это запомнилось, как бы никак. Но мать есть мать. Такое ўражанне, што Ганна як бясконцая крыніца энергіі. Яна паспявае і гаспадарыць, і займацца творчасцю. З апошніх задумак рабіць на продаж чашкі з выявамі ўласных карцін. А нядаўна сама пачала вадзіць маленькага Косціка ў дзіцячы садок. Канешне, кожнае расстанне з сынам даецца нялёгка, прызнаецца жанчына, але зараз дакладна ведае, што гэтае яно не назаўсёды і ніхто ў яе сына не адбярэ. Таму што, нягледзячы на абмежаваныя фізічныя магчымасці, любоў гэтай маці межаў не мае. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».